Вітаю вас, гэта Еўрарадыё, студыі Марыя Вайтовіч. У беларускім інфармацыйным полі зноў гучная гісторыя. Скандал вакол Паўла Латушкі, знікненне яго былога паплечніка Анатоля Котава, дыпламатычная актыўнасць Святланы Ціханаўскай і прыватныя, але вельмі балючыя кейсы беларусаў, якія сутыкаюцца з ціскам праз дзяцей. Пра ўсё гэта мы пагаворым у сённяшнім нашым эфіры з юрыстам і адвакатам Михаілам Кірылюком. Вітаю вас, гаспадар Михаил. Добрый день. Дзякуй, што знайшлі час. Выбачайце, што мы трошкі затрымаліся. Сёння бываюць розныя форс-мажоры, але гэта не важна, я спадзяюся, вы з намі. Будьце, калі ласка, актыўнымі, пакідайце свае каментары і пытанні ў чаце пад нашым стрымам, калі для вас гэта бяспечна. А мы пачнем, бадай, з таго, што цяпер больш за ўсё абмяркоўваюць. Павел Латушка, былы міністр культуры, дыпламат і кіраўнік НАУ, апынуўся ў цэнтры скандалу. Сябра Каардынацыйнай рады Вольга Карпушонак абвінаваціла яго ў ціску, гвалце і сексуальных дамаганнях. Латушка ўсё абвяргае і заяўляе, што будзе абараняць сваю рэпутацыю, як толькі можа. Скажыце, калі ласка, вось як у юрыдычным сэнсе выглядаюць такія абвінавачванні, калі яны прагучалі публічна, але ўсё ж такі без судовай справы? Дзякуй за пытанне. Тут трэба яшчэ перад адказам такі дисклеймер, быццам бы аб зацікаўленасці бокаў, таму што мяне часам называюць нават там у нейкіх размовах, быццам бы я абяляю Латушку, таму што ён мой кіраўнік. Але як у нас у прамым эфіры гэта ўсё ж такі, напэўна, мусіць бы сказана, што я для Народного антикризисного управления з'яўляюся знешнім кансультантам, ніякіх там фіксаваных заробкаў я не маю, волонцёрю апошнія 2 гады. І так, я з'яўляюся дэлегатам Каардынацыйнай рады трэцяга склікання ад фракцыі менавіта Паўла Латушка. І што асабіста, калі б я убачыў і быў упэўнены, што Латушка зрабіў то, што ён зрабіў, то я б ужо, магчыма, не даваў бы каментарыў у гэтым эфіры, а магчыма бы там разглядаў бы там ці свой выхад з фракцыі, ці нейкія такія больш сур'ёзныя скрокі, бо гэта сур'ёзнае абвінавачванне. І вось, улічваючы ўсё гэта, што мяне як праўніка насторожвае, я былы адвакат, Вольга Карпушонак былы адвакат, мы былі знаёмыя па працы у тым жа самым НАУ, па ўзаемадзеянні там у Каардынацыйнай радзе. Мяне здзіўляе то, што былы адвакат піша абвінавачванні ў сексуальным гвалце, у менавіта фізічным сексуальным гвалце, не ў паліцыю, не ў пракуратуру, а ў Фейсбук. Мы з Ольгай малі ліцэнзіі, мы ведаем дакладна там працэдуры рэлевантныя для Беларусі, больш-менш падобныя для ўсіх краін Еўропы, быццам бы. Гэта першы момант. Другі момант тое, што я як чалавек, у якога былі працоўныя сустрэчы, якія таксама былі ў публічных месцах, у тых жа там кафэ, я ведаю, што ахова Латушкі не сыходзіць з комнаты, дзе ён знаходзіцца. Калі гэта, напрыклад, спатканне ў рэстаране, ахова не раствараецца. Вельмі цяжка фізічна харасіць каго-то, калі пры табе знаходзіцца ахова 24/7. Это другое то, што мяне выказвае падазраванне. Трэцяе, мы бачым, што вось зараз кіраўніца фракцыі Мартынова, яна не можа звязацца з Вольгай. Уже некалькі дзён. Такога раней не было. І кіраўніца фракцыі апублікавала пост. Там, як мы бачым на Фейсбуку, дзе яна публікуе тое, што да Ольгі Карпушонак атрымліваў пагрозы. Пагрозы быццам бы падобныя на тое, што ёй
намагаюцца маніпуляваць, намагаюцца ёй пагражаць праз нейкія сувязі там з людзьмі, якія засталіся ў Гродна, магчыма, там не з нейкімі блізкамі. Таму мяне зараз больш клопату за лёс Вольгі, да, яна не адказвае некалькі дзён ужо на сувязі, не мае. І вось калі браць пад удзел усё ўлічанае, ну мы бачым, што факталагічны бок быццам бы не на баку таго боку, што заявіла. Вось у нас есть два бока: абвінавачванне і абарона. І вось глядзіце, калі у нас ёсць яшчэ больш-менш там грамадзянскі працэс, там дзе роўнасць бакоў, то ў крымінальным працэсе яно ва ўсіх прыстойных юрысдыкцыях, там у той самой Польши, оно наўмысна зроблена неравенство боков у крымінальным працэсе. Это так, презумпция невиноватости. Презумпция невиноватости — это значит, что той, кто обвинавачвае, он повинен доказать тыя факты. И безумоўна, яна не павінна гэта рабіць у адзіноце. Тут на яго боку уступае самая моцная рэч, якая ёсць у нашым рэгіёне, это дзяржаўная машына, потому что человек сам не можа, напрыклад, збіраць біялагічныя следы там у выпадку гэтага гвалту, ён не можа там дапытваць сведкаў, павінна уступаць у працу так прям рэпрэсіўная машына дзяржавы, якую у гэтым выпадку чамусьці Вольга вырашыла не прыцягваць да справы. І вось гэта выклікае падазронне, матэрыялу не было ці што. А потым і вось гэтыя два моманты: Ольга не выходзіць на сувязь, ёсць скриншот таго, што ёй пагражалі, няма звароту ў паліцыю. Вось гэта ўсё мяне асабіста таго, што я насамрэч сапраўды ужо 4 гады працую з Паўлом Латушкам, і маё асабістае знаёмства, яно ніводнага разу не пазваляе мне бачыць, што у гэтым чалавеке што нешта такое дазваляла рабіць такія рэчы. Бо калі б гэта нешта такое праяўлялася раней, то я падкрэслю, я бы напэўна не знаходзіў бы да сябе магчымасці супрацоўнічаць. Але вось зноў з праўнага боку, не асабістага, а з праўнага боку, вось ёсць цяжар доказаў. Цяжар доказаў ён зараз на тым баку, хто абвіняе. Калі б Ольга Карпушоных завілася ў польскую пракуратуру, вся моц польскай пракуратуры была б на яе баку. Вельмі дзіўна чытаць у пасце, што там быццам бы у Латушкі есть там нейкія аграменныя сувязі там з польскай дзяржавай, якія яму дазваляюць там рабіць нейкія махінацыі, пазбаўляцца абвінавачванню. Калі мы той, хто жыве ў Польшчы там некалькі год і больш, ён ведае, што тут у Польшчы абвінавачванне ёсць на крымінальных справах у самых высокіх чыноўнікаў дзяржаўнага звена, і дзейнічаючых, і былых, і нават займанне пасады міністра не спыняе ад крымінальнага пераследу, людзей арыштоўваюць, людзей выпускаюць. Павел Латушка, ён не дэлегат Сейма, не сябра ўраду Польшчы, ён для польскага боку такі самы уцікач, як і мы ўсе, былы дыпламат і былы пасол, і таму да яго больш нефармальнай павагі, але ў фармальных адносінах я вельмі сумняваюся, што там нейкі пракурор такі типа: Латушка, ўсё, под стол, не будем даваць ходу справе. Вы сур'ёзна, вы в это верыце? І таму, калі чалавек, будучы адвакатам, будучы прафесіяналам, усведомленно адмаўляецца ад таго, каб гэта весь цяжар дзяржаўнай машыны збірала доказы на яе баку і абараняла яе. А я, як чалавек, які звяртаўся ў польскія дзяржаўныя органы, там да мяне таксама былі там пагрозы, спробы выцягнуць інфармацыю, якая датычыцца там той же працы НАУ, праз тэлефонных мошеннікаў, і абмяркоўваў гэта з АБВ, то у мяне ёсць упэўненасць, што гэтай справе быў бы дан ход, і яна была праследавана, таму што яны на гэта рэагуюць. Таму, на жаль, вось моя выснова, то што
На жаль, тут, мне здаецца, больш трэба клапаціцца аб тым, што Вольга Карпушонак знікла, і, магчыма, неяк прапанаваць нават журналістам звязацца з яе блізкімі, ці каб ужо падавалі заяву аб яе знікненні. У Гішпаніі, ці дзе яна знаходзіцца, я не ведаю, але калі кіраўнік з фракцыі з яе не можа звязацца і ёсць скрыныя пагрозах у яе адрас, то як быццам бы самая верагодная версія, яны не вельмі аптымістычныя. Ну, такая ситуация, на жаль. Михаил, давайте на хвіліночку літаральна выключым вас як юрыста і уключым чалавечы фактор, так, увогуле. Вы, я правильно зразумела, вы былі знаёмы прыватна з Вольгай? Да, мы былі знаёмы. Вы знаёмы, так? Што вы можаце сказаць о ёй як о чалавеке? У каардынацыйнай радзе. Ну, сустракаліся на офлайн сустрэчах, я з ёй размаўляў, я як быццам бы, ну, чалавек і чалавек, да, там, ніякіх там сумнеўных прапаноў я не атрымліваў і не даваў. Чаму мы сёння кажам, што немагчыма звязацца з ніякімі яе роднымі, блізкімі і гэтак далей? Вось калі знікла Анжэліка Мельнікова, так, у прынцыпе, на бацьку атрымалася выйсці, там, на бацьку, на там мужа былога, там, ну і гэтак далей. Вось што ў гэтай сітуацыі самае складанае? Слухайце, гэта пытанне я камунікаваў з нейкімі нашымі агульнымі знаёмымі. Яны пацвердзілі мне інфармацыю, тое, што пісала ў пасце Мартынова, то, што яна не адказвае на паведамленні. Ну, ведаеце, ну, у меншай колькасці людзей ёсць тэлефоны, там, мэйлы і кантакты ў чатах да бацькоў. Гэта такі больш блізкі ўзровень знаёмства, якога ў мяне няма кантакту яе бацькоў, і я думаю, што ну, паглядзім, калі гэта сувязі не адбудзецца праз некалькі дзён, то я ўпэўнены, што там журналісты, расследователи знойдуць спосаб звязацца. Но я правильно разумею, што сёння ўся надзея на журналістаў? То бок, я не разумею, калі шчыра, у нашыя часы, калі мы кажам пра бяспеку, калі мы кажам пра тое, што з чалавекам можа што заўгодна здарыцца... Мне здаецца, гэта не моя роля, ну, падаць у паліцыю, ці вы пытанне, гэта не ў гэтым сэнсе задаць. Не, я задаю зараз пытанне не пра тое, я задаю менавіта пра простое, то бок мы ўсе адзін з адным працуем. Так, і з намі што заўгодна можа здарыцца заўтра, паслязаўтра і ўсё. І няўжо нельга забяспечыць некую сувязь на усялякі выпадак, так, каму тэлефанаваць, калі што-небудзь здарыцца. Вось, дарэчы, давайце пра гэта паразмаўляем. Ці патрэбная такая функцыя? Гэта разгодзены, гэта хоча. Ну, напрыклад, там я там свае кантакты, там сваіх родных, там некія мае знакомыя, каму трэба, той мае, да? Калі Ольга гэтыя кантакты не шэрыла ні з кім, ну, гэта будзе цяжэй, гэта будзе там праз некалькі ітэрацый. А я не ведаю, шэрыла яна з кімсьці гэтыя кантакты ці не ўвогуле. Ну, мне не настолькі ўзровень сяброўства быў, каб пра гэта ведаць. А калі не ў дачыненні Вольгі, а ўвогуле вось як нам працаваць далей, так, вось улічваючы, што такія сітуацыі бываюць, вось як і юрысту у тым ліку, так, што б вы параілі, напрыклад, арганізацыям нейкім, так, вось чым забяспечыць нейкую сувязь на будучыню? Ці, ну, то бок, ці павінны мы думаць пра родных, якія засталіся ў Беларусі, якія могуць увязацца ў праблемы праз тое, што з іх блізкімі тут за мяжой нешта здарылася? Гэта такое пытанне. Я скажу, што асабіста вось я зараз там працую ў польскай камерцыйнай арганізацыі, там ёсць мои кантакты там моих родных, калі я не буду выходзіць на працу па сувязь, ну, у іх ёсць з кім звязацца.
гэта на карпаратыўным узроўні. На асабістым узроўні ёсць тое самае. Калі людзі працуюць у такой сферы, як бы сказаць, павышанай рызыкі, якой з'яўляецца там наша грамадская актывізм і палітычная дзейнасць, то разумна, напэўна, рабіць тое самае, рабіць з колам знаёмств, там нейкія, ведаеце, як emergency контакт на выпадак экстранных сітуацый, як там бывае там у альпіністаў, якія там ідуць кудысьці ў горы і так далей. Пытанне вось у сувязі з Ольгай, яна это рабіла, яна ці не рабіла, я не ведаю. Зноў такі, яна прыходзіла ў арганізацыю ўжо падрыхтаваная да таго, што там, напрыклад, ёй з Беларусі загадалі нешта рабіць, там дзяліцца нейкімі дакументамі, я не ведаю, гэта ці яе ўжо там пад прымусам падчас працы нешта прымусілі зрабіць там, я не ведаю. І як вам сказаць, на жаль, мы бачым, што рэжым Лукашэнкі, ён зараз аналагічна з рэжымам Пуціна, ён быццам бы знаходзіцца ў стане вайны, у якім мы супрацьлеглы бок, толькі ў адрозненне ад ЗСУ у нас няма зброі, і таму у нас абмежаваныя магчымасці для адказу, таму што для нас ведаеце, мы не можам дзейнічаць у той ступені, як бы сказаць, без сумлення, як дзейнічае процілеглы бок. І таму мы зараз бачым вось актывізацыю гэтых дзеянняў, мне здаецца. Вось мы абмяркоўвалі там на папярэднім спатканні там сделку Трампа з палітвязнямі. Дарэчы, уже некалькі чалавек пасля эфіра пазваніла, дзякую, і сказала, што будуць падаваць лісты ў спісы палітвязняў, але ж вось, напрыклад, прямо на гэтых выхадных мы ведаем, арышты ідуць працягваюцца кожны дзень, некага арыштоўваюць па палітычных прычынах, і гэта барацьба з боку рэжыма, яна працягваецца. І яна актывізавана, вось этот кейс з Ольгай, кейс з Котавым, мне здаецца, гэта таксама працяг актывізацыя гэтай фазы, калі імкнуцца нейкім чынам раскалоць, паўздзейнічаць на дзейнічае арганізацыі, дзейнічаючых палітыкаў, у тым ліку праз рычагі, якія пытаюцца ашукаць на кагосьці, хто быў ці з'яўляецца зараз трохі бліжэй. І вось у мяне да гэтага якраз пытанне, вяртаемся да сітуацыі, так? Ці можна казаць, што вось такія гісторыі, якая адбылася з Паўлам Латушка, наносіць шкоду рэпутацыі палітыкаў нават без доказаў? Рэпутацыя шкоду, безумоўна, наносіць. Зараз мы бачым, мне здаецца, што ўзровень даверу да палітыка Паўла Латушка, ён неблагі, ён высокі, таму што так паверхнева, глядзя на медыйную рэакцыю, здаецца, больш людзей паверыла ўсё ж такі не ў бездоказнае абвінавачванне. Але ж ўсё ж такі гэта такая складаная тэма абвінавачванню ў сексуальным гвалце, калі здаецца, што у сацыяльных сетках людзі, яны безумоўна не павінны ведаць і прытрымлівацца прэзумпцыі невінаватасці, яны не знаходзяцца ў зале суда. Але ж
Але ж некаторыя заходзяць, ну, мне здаецца, нашмат далёка, бо такі ўзровень грамадскай дыскусіі можа прыводзіць да таго, што абвінавачванне можна зрабіць у сексуальным гвальце там, да каго заўгодна, там, да Светланы Ціханаўскай, да, і чалавек будзе павінен апраўдвацца, будзе павінен несці рэпутацыйныя страты, будзе павінен, не ведаю, прыпыняць там дзейнічую палітычную актыўнасць спатканні з дзеля таго, каб даказаць усяму свету, што ты не злачынца. І вось скажыце, калі ласка, да, і вось у мне да гэтага пытання, так, а што ўсё ж такі павінен рабіць палітык, ну, ці публічны чалавек, у дадзеным выпадку палітык, у такой сітуацыі? Маўчаць ці адказваць адкрыта? Калі шчыра, канешне, калі я пабачыла рэакцыю Паўла Павловича, так, наконт паліграфа, ну, і я, і шмат хто з іншых людзей там, ну, пра сябе усміхнуліся, таму што паліграф не з'яўляецца вось дакладным, наколькі я ведаю, там доказам таго, што чалавек вось 100% нічога не рабіў. Пра гэта ўжо шмат пісалі, казалі. Вось, а што рабіць? Як вось даказаць, што я не вінаваты? Калі ты сапраўды не вінаваты? Вы правы то, што паліграф гэта не 100% доказ, і гэтаксама як 100% доказаў іх не існуе ў прыродзе, так, відэазапіс можа быць падроблена, можа быць згенерирована неўрасеткай, не існуе 100% доказаў, і ў гэтай сітуацыі самы просты і самы эфектыўны метад, гэта, мне здаецца, менавіта тое, што зрабіў Павел Павлович, это выйсці ў эфір і па фактах пацвердзіць сваю пазіцыю, сказаць услуг, што я гэтага не рабіў, гэта паклёп, дайце дзень і час, і я скажу, дзе я быў у гэты дзень, у гэты час. Таму што, ну, ведаеце, што калі там табе кажуць, што ты грабануў банк, ну, дзе і калі? Першае, што пытаюць на допадзе, дзе і калі вы былі там 5 верасня ў 17:35. А калі кажу, што банк гэты находзіўся на невядомай вуліцы і ў невядомы дзень, у невядомы час, ну, ведаеце, гэта ўжо падстава, каб казаць, што абвінавачванне галасоўнае. І хай глядач, хай параўноўвае ўзровень доказаў з аднаго боку, ўзровень доказаў з іншага боку. Хаця я падкрэслю, згодна з прэзумпцыяй невінаватасці, тут нема раўнавагі, тут бок абвінавачвання павінен даказаць поўнасцю, што гэта было зроблена. Хаця мы бачым там апошнія, ну, скандалы у нас медыйна ўспрымаецца так, што калі ёсць абвінавачванне, то быццам бы прэзумпцыя перакладваецца ў грамадскім свядомасці на таго, хто это абвінавачванне атрымаў, і ты ўжо павінен абгрунтаваць і даказаць, што цябе ў гэты час не было. А вось, ну, напрыклад, калі мы былі на дзелавым спатканні ў рэстаране, і калі мы там абмяркоўвалі стратэгію ўзаемадзеяння там на парламенцкай асамблеі, потым выйшлі з рэстарана, паціснулі адзін аднаму рукі, і потым чалавек піша, што вось мы былі разам у рэстаране, ён мяне хапаў за нейкія месцы. Што рабіць? Ну, давайте запросім камеры з гэтага рэстарана, яны, мне здаецца, амаль што ва ўсіх прыстойных месцах зараз ёсць за вечар, і паглядзім, што там было. На жаль, вельмі ў шматлікіх рэстаўрацыях, вельмі ў шматлікіх там крамах, у такіх сітуацыях, калі да іх звяртаешся, яны кажуць, а вы ведаеце, што яны сёння не працавалі. Вось 100 разоў, вось я не ведаю, я, маі сябры вось сутыкаліся з такімі сітуацыямі. Забыліся нейкую рэч, не, камеры няма нібыта, не, камеры ёсць, але яны не працуюць. Ці нехта не хоча гэтым займацца. І вось у мяне ў гэтым сэнсе ўсё ж такі я разумею, што хочацца казаць і пра бок Паўла Латушкі, так, і пра бок людзей, якія апынуліся ў сітуацыі на месцы абвінавачваных, але я думаю, што вельмі важна не забывацца, што ў такой сітуацыі уразлівымі становяцца, ну, абодва бакі. То бок і чалавек, які абвінавачвае, і чалавек, якога абвінавачваюць. Таму што мы сёння не можам не казаць пра тое, што і дакладна не было
сітуацыі мы ж не ведаем, так, з Вольгай. Ну, то бок Вольга пакуль там нічога яшчэ там не дадала, там новых нейкіх сведчанняў такога, што гэтай гісторыі не было, няма, так, яшчэ гісторыя не скончана, так, вось, і дакладных доказаў ад Паўла Латушкі таксама яшчэ не было, таксама ён яшчэ не паказваў нічога. Таму вельмі важна казаць пра чалавека таксама, які абвінавачвае, так, і пра тую сітуацыю, у якой мы апынуліся. Увесь час кажуць, што вось, а чаму яна не пайшла там у суд адразу. Ну, не пайшла ў суд адразу, пайшла... У паліцыю, не ў суд, у паліцыю. У паліцыю, добра. Ну, ёсць же такія сітуацыі, я думаю, што ў нас не гендерны эфір зараз, каб мы на гадзіну пра гэта размаўлялі, але ўжо шмат разоў пра гэта гаварылася. У грамадстве, ну, гэта страшна, гэта проста страшна адразу зрабіць. Шмат каго жанчыны з мужчын, каго загодна расселі, і да мы самі ўсе выраслі ў краіне, дзе страх ён панаваў заўсёды. І зноў такі ёсць суд Лінча і ёсць паліцыя. І здаецца, больш нічога чалавецтва за там некалькі тысяч гадоў існавання цывілізацыі не выдумала. Паліцыя не ідэальная, суды не ідэальныя, прокуратуры не ідэальныя, там таксама бяруць хабар, там таксама карумпаваныя, яны там часам леняцца і не робяць сваю справу, збіраць доказы цяжка, адвакатам трэба плаціць, ты праходзіш праз там нейкую ганьбу, праўны метад ён такі. Вось ён такі, які ёсць на сённяшнім вітке да развіцця цывілізацыі. Калі ты даеш абвінавачванні і ты іх не падкріпляеш нічым, ну, у мяне ёсць абгрунтаваныя падставы цябе не верыць. Калі бок, якога абвінавацілі, ён кажа, я гэта не рабіў, ён не можа прадставіць, як это доказы таго, што я гэта не рабіў. Ну, іх не можа быць існаваць, ведаеце, як такі мем. Ведаеце, мне не дошла ваша посылка, покажите доказы, і фотка пустого стола, бачыце посылку? Нема. Дык вось, это, ну, доказы адсутнасці, яны у крымінальным працэсе, іх не можа існаваць. Таму што, ну, вось, глядзіце, мадэлюем сітуацыю, калі Вольга кажа, гэта было 5 жніўня у там рэстарацыі высокай кухні на такой-то вуліцы ў 17:45. Першае, калі яна робіць такую доказы, яна дае магчымасць боку абвінавачванню у асобе прокуратуры польскай пайсці туда запытаць, па-першае, яны там былі, што яны там... Калі прокуратура запытае доказы з камеру, я не думаю, што у іх там будзе матывы іх скрываць, таму што, ну, это ж такі не прапаўшы айфон, які маглі сабе прысвоіць і потым запісы сцерці, а тут матывацыі, ну, скрываць нечае там, што хтосьці кагосьці захапаў фізічна, ну, нема. І, ведаеце, ёсць такі яшчэ правілы даказвання ў крымінальным працэсе. Калі ты не кажаш, дзе это было і калі ты не кажаш гэтых рэчаў, ты не дазваляеш прокуратуры гэта расследаваць, тады у боку абароны ёсць падставы казаць, што гэта вы перашкаджаеце крымінальнаму працэсу ісці, бо вы адзіны, хто валодае інфармацыяй, пакольку вы ее не раскрылі, то суд имее право и обязан интерпретовать ее на бок обороны. Все, потому что оборона не может тебе показать там 24/7, сказать, где я был, и что я весь там год нашего знакомства до вас не наближался. И суды метнавіта так это интерпретуюць, калі у вас няма магчымасці па стандартах крымінальнага кодекса з дапамогай прокуратуры, з дапамогай следчага, з дапамогай, ведаеце, ну, паліцыі раскрыць гэта справа. Значыць, не. Значыць, на стадыі юридычным не закончыцца абвінавачаным прысудам. Добра, добра. Менавіта для того, каб прадухіліць паклёп і ложнае абвінавачванне. Ясна. У мяне ёсць толькі адзін каментар на гэтую тэму, што ўсё пажадана рабіць своечасова,
Я думаю, что вы правильно кажаце, што па магчымасці, калі ёсць прэцэдэнт, трэба ісці ў паліцыю вось і вырашаць гэтыя праблемы, так лепш за ўсё рабіць гэта адразу. Вось, але каментар мой такі, што пісалі мы аднойчы пра гучную гісторыю, звязаную там з выкладчыкам, які нібыта хараўся ў сваіх студэнтак, і мне паказалі такі прыклад, так ён папрасіў, каб я прыйшла да яго дадому і прынесла там нейкую працу, напрыклад, так сам там выкладчык. Дзяўчынка да яго прыходзіць, і там нібыта вось адбылося там, ну вось гэтая гісторыя. І ў такім выпадку вельмі цяжка знайсці доказы, таму што ўсё роўна гэтая гісторыя, і тут ну і што, і выкладчыка пасля вярнулі, наколькі я ведаю, і ну нічога не даказана. Вось, але ладно, давайте перайдзем да іншай тэмы яшчэ, таму што часу не так шмат. Амаль адначасова грамадскасць узрушыла гісторыя вось Анатоля Котава, былога чыноўніка, апазіцыйнага актывіста і паплечніка, былога паплечніка Паўла Латушкі. Вось зноў жа гісторыя, вось нешта шмат гісторый вакол Паўла Паўловича круціцца апошнім часам. Ён знік у Турцыі, і цяпер з'явіліся там версіі, што ён мог апынуцца там у Сочы. Як вы ацэньваеце гэтую гісторыю? Гэта выглядае як нейкі добраахвотны з'езд з боку ці як выкраданне? Мне, ведаеце, недастаткова інфармацыі, каб рабіць такія высновы. Я спачуваю сям'е, таму што быццам бы тут подозрение выкликает то, что по медиа Анатоль своей семье сказал, что он едет по праце, а на праце сказал, что едет по асабістых прычынах і знік. І гэта ну падказвае нешта, што адбывалася не стандартнае. Вось, што датычыцца паплечнікаў, я бы не назваў гэта паплечнікам, таму што там шлях Котава і Нау разышліся там 4 гады таму назад. Ён працаваў 10 год сумесна. Ну, год сумесна працаваў з Паўлам Паўловичем. Ну, можна ж сказаць. 4 гады ўжо не. І 4 гады ўжо не. І я могу сказаць, што як чалавек, які там меў дачыненне да рады той фундацыі, там былі ў яго праблемы з фінансавай справаздачнасцю. І на апошнім судзе ён свае праблемы закрываў не вельмі этычным чынам, я бы сказаў нават незаконным чынам. Суд адбыўся вось буквально апошнія 2-3 месяцы. Ён прыносіў паперы, на якіх пісаў, што грошы, які ён атрымаў на рахунак фірмы, ён гатукай выдаў мне, Михаилу Кирилюку. І гэта ён там сцвярджаў у судзе пры адвакаце. Я як сведка, якога суд польскі вызваў, прыйшоў і пацвердзіў, што гэтага абсалютная хлусня, гэтага не было. Вось, то бок у чалавека былі праблемы з фінансамі, былі праблемы са справаздачамі. Я не ведаю, колькі яшчэ пацярпелых было ад яго дзеянняў, але я думаю, што ў яго былі прычыны знікаць. На жаль, я не ведаю гэта зноў дакладна, але вось на жаль, гэта факт, які зафіксаваны ў польскім судзе. Працэс адкрыты, пра гэта можна казаць публічна. Таму я спачуваю яго сям'е, але тут мне здаецца, што яны, калі яны падалі заявленне ў паліцыю, то яны ўжо зрабілі ўсё, што маглі ў гэтым накірунку. Вось. І так, я думаю, што причина того, что Павел Латушка подвергается этим атакам, он сапраўды подвергается, и члены его команды таксама атрымліваюць пагрозы, и их родня таксама атрымлівае пагрозы, и такие манипуляции, что вось давай нам інфармацыю, а не то там з твоімі зроднымі там адбудзецца гэта, і там прям ідуць канкрэтныя там на прозвішча і дзеянні, якія могуць быць зроблены. Ну, гэта такая самая прычына, як тое самае адбываецца і са Святланай Ціхановскай, і з любымі больш-менш эфектыўнымі фігурамі. Як ведаеце, ёсць
прымаўка «ніхто ніколі не б'е мёртвую собаку». Мёртвага собаку. Калі ты бяспечны і неэфектыўны, то ты не цікавы. Вось, і зараз я думаю, што гэта дакладна не апошняе здарэнне на гэтай вайне. Мы вучымся, але вучыцца і наш супрацоўнік, і быццам бы спыняцца мы не збіраемся. Ясно. Дзякую. Мы не можам сёння там ставіць нейкія там версіі наконт таго, што адбылося з Котавым, так? То бок мы не можам, як любіць там Зянон Пазняк казаць, там вакол адні агенты, мы не можам казаць дакладна, супрацоўнічаў ён з нейкімі там структурамі ці не. Ну, безумоўна, ён яго быў шырокі круг, шырокае кола знаёмства, адукацыя ў ГІМО, што для кагосьці ўжо самé па сабе прыкмета. І тут у мяне две версіі, зноў-такі, ці яго выманілі як Федуту Зінковіча, нешта паабяцаўшы, ці сапраўды там вярталі ўжо як супрацоўніка. Я не могу спекуляваць на гэту тэму, тому што здаецца, што такія вось знікненні вядомых палітыкаў у беларускім кантэксце, яны, на жаль, нагадайце мне, у публічным полі мы не ўзгадаем, каб гэта добра скончылася. У нас пакуль няма, на жаль, добрых кейсаў, калі потом гэты чалавек там усплывае дзесьці і кажа, я быў на рэтрыце, да, але у нас ёсць адваротныя кейсы, калі чалавека не знаходзяць, а потым пад той час прапаганда распаўсюджае, як там пра загінулых палітыкаў 90-х, 2000-х, што мы бачылі яго ў Бельгіі, бачылі во Францыі, а пад той час сям'я піша, што гэта неправда, нікога не бачылі, ён знік. Вось, і адказны прямо абвінавачваў гэтым рэжым Лукашенка. Я хочу адразу выбачыцца за пытанне перад сям'ёй Анатоля Котава і перад ягонымі блізкімі, і нават, напэўна, буду казаць на прыкладзе, але не адносна. Я спадзяюся, што спадар Анатоль жывы, як і жывая Анжэліка Мельнікова, і ўсе людзі, якія там знікалі апошнім часам. У мяне проста пытанне да юрыста, і я разумею, што сітуацыі могуць паўтарацца. Калі чалавек сапраўды трапіў у Расію, якія для яго могуць быць наступствы сёння? Калі чалавек меў дачыненне да дэмакратычных сілаў? Слушайте, наступствы могуць быць у дыяпазоне ад таго, што паміж Беларусю і Расіяй дамова аб супрацоўнічестве там у следчых органаў, і яму там свяціў тэрмін на 10-годзе, і там Расія можа яго захапіць і выдаць у Беларусь. У гэтым выпадку, калісьці яшчэ, памятаеце, там у 20-е годы былі пазітыўныя кейсы, калі але ж тады было вядома, што чалавек затрыманы ў Расіі, і яго затрыманне абскарджвалі, яго перадачу у Беларусь абскарджвалі, і некалькі там бывала нават, што там людзі выходзілі і потым пакідалі Расію, да? Але это ж было яшчэ да вайны. Могуць быць, на жаль, самыя сумныя фіналы, калі мы бачым, што Расія здзяйсняе ваенныя злачынствы, і там у Расіі гінуць палітыкі у турмах, то могуць быць нават і сумныя фіналы. На жаль, у нас таму пакуль што далей, мне здаецца, у нас недастаткова інфармацыі, каб рабіць тут высновы. Можа, вы ведаеце, што ў такіх выпадках увогуле, калі так знікае чалавек, і ніхто не ведае там, дзе ён, што ён, як павінны дзейнічаць міжнародныя арганізацыі і праваабаронцы? Слухайте, для гэтага ёсць Інтэрпол, здаецца. Тут ні праваабаронцу, ні міжнароднай арганізацыі паліцыя ніякай інфармацыі даваць не будзе. І ў выніку, калі гэта ідзе там нейкае трансгранічнае злачынства, то там у задзеянні, наколькі я ведаю, павінны ісці праз Інтэрпол, калі там заява подана ў
там Турцыі, у Польшчы, то і ёсць даведкі, што яхта ішла ў бок Расіі, то вядома, што можна запытаць у тых жа паліцейскіх Польшчы і Турцыі, там ці рабілі яны запыт у Расію і што ім адказалі. Ну, напрыклад, калі я працаваў адвакатам у Беларусі, мы там супрацоўнічалі са следчымі на то момант па звычайных камерцыйных крымінальных справах, і яны казалі, што вось мы зрабілі запыт у Расію, там ці ў нейкую яшчэ краіну, і вось нам адказалі тое, ці там нам не адказалі, мы чакаем той адказ. У выпадку, калі гэта палітычная справа, калі гэта чалавек, які быў блізкі да там адміністрацыі Лукашэнкі калісьці, і там яму выдалі палітычны персанальны тэрмін на больш дзесяцігоддзя, то зразумела, што тут гэта адказ таксама можа быць прадыктаваны не непраўнай падставай, не нейкай праўдай, а нейкімі палітычнымі там агульнымі формуліроўкамі. Але рабіць гэта ўсё роўна варта для таго, каб атрымаць нейкі адказ, які будзе пацверджаць ці абвяргаць. Афіцыйнае абвяржэнне атрымаць, гэта таксама ёсць у гэтага вартасць. Ну, а мы нагадваем, мы ўжо размаўлялі на гэтую тэму з іншымі юрыстамі, так, і таксама са спадаром Алейсем Михалевічам. Можаце паглядзець, дарэчы, наш папярэдні эфір на гэтую тэму, што вельмі трэба ў сённяшнія часы сачыць за тым, з кім мы вядзем камунікацыю, што нам прапануюць, так, якія, і як бы вас не заманьвалі у Расію і абяцалі вам залатыя горы, верыць проста сёння нельга. Проста калі у вас ёсць хоць мінімальны шанец трапіць за краты ў Беларусі, вас папярэджвалі, там, не ведаю, там, вы знаходзіцеся ў спісах ці проста выходзілі на вуліцы, проста не верце такім паведамленням і лепш за ўсё звязвайцеся пасля з праваабаронцамі ці звяртайцеся за юрыдычнай кансультацыі да юрыстаў і адвакатам, якім вы давяраеце. Правільна? Безумоўна, для беларусаў, якія задзейснены ў палітыкі ў грамадзянскім актывізме, Расія зараз небяспечная краіна. І любая краіна, якая актыўна взаемадзейнічае з Расіяй, гэта небяспечная краіна. Гэта трэба маць на ўвазе, што гэта амаль што як Беларусь. І тое, што калі нейкі актывіст праз Расію ездзіць у Беларусь, гэта не значыць, што гэта лёгкі лайфхак, якім астатнія не карыстаюцца, таму што яны тупыя. Гэта значыць, што пакуль гэты актывіст недастатковая мішень для падвышанай увагі. І ёсць вельмі шмат выпадкаў, калі людзі ездзяць 5 раз, на 6 раз іх арыштоўваць. Таму так, лепш, я кажу, сядзець на дрэннай працы ў дрэннай Польшчы, чым у добрай беларускай ці расійскай турме. Дзякуй вялікі. Яшчэ адна тэма, якую мы сёння вырашылі абмеркаваць. Святлана Ціханаўская выступіла перад міністрамі замежных спраў краін Еўрасаюза і заявіла, што падтрымку Беларусі трэба разглядаць як інвестыцыю ў бяспекі ўсяго кантынента. Ці сапраўды для Еўрасаюзу Беларусь можа быць успрынята праз такую катэгорыю бяспека Еўропы? Я ўпэўнены, што так, і гэта, мне здаецца, добрая тэндэнцыя, што мы пачынаем размаўляць з Еўрасаюзам ужо не тое, што мы просім дапамогі, а мы імкнемся ім абгрунтаваць, чым мы можам быць карысны, а геаграфічна гэта, безумоўна, дарэчы, калі проста паглядзець на мапу, адкуль рыхтаваўся напад, без Беларусі, без удзелу Беларусі ў вайне расійска-украінская вайна не была б такой, тому што рускія першы раз у 2014 шлі праз усход, а зараз яны шлі з поўдня праз Мінск з поўначы на поўдзень, і гэта скарачала іх шлях да Кіеву кратна. І гэта стала прычынай таго, што Пуцін падтрымлівае Лукашэнку там по прынцыпу all-inclusive. І мне здаецца, што
асабіста мне, што гэта адна з прычын таго, што у 20-м Пуцін вельмі моцна падтрымаў Лукашэнку. Дык вось, гледзячы на мапу, вось, і для саміх беларусаў зараз, вось, калі параўноўваць тое, што робіць Ціхановская, уключыць Беларусь у агульную сістэму бяспекі і развязі. І то, што вось я зараз чытаю на навінах, там Хренін сказаў, што будуць выкарыстоўваць паланез і ядерную зброю на вучэннях, а потым Муравейка яго вымушаны абвяргаць, што не будзем. Вось сам узровень гэтых заяў, гэта вельмі драматычна і трагічна, то, што мы паходзім з такой краіны, дзе гэта ўсур'ёз абмяркоўваецца дзейнічаючымі ваеннымі, да, ці выкарыстоўваць нам ядерную зброю на вучэннях, а потым не будзе выкарыстоўваць. Але Хренін сцвярджае, нават не Азарёнак. І вось людзі могуць параўнаць, вось, вельмі лёгка параўнаць, вось, куды ты хочаш, у якім коле бяспекі ты хочаш быць. Ты хочаш быць у расійскім коле бяспекі, там, дзе выкарыстоўваюць паланез і ядерную зброю. А што будзе з краінай, якая ўжывае ядерную зброю? А што, Расія, она просто так пераводзіць ядерную зброю ў Беларусь? Чаму яна не ўжывае ядерную зброю со сваёй тэрыторыі? Боится, может быть, каб у ответ ракета не прилетела по Питеру ці по Москве? Ну, а калі по Мінску, то не страшно. Ну, вось гэта мяне, дарэчы, уражвае. Я вось успрымаю гэта ўсур'ёз, таму што гэта тое, што адбываецца на Беларусі з 22-го года, гэта пазваляе ўспрымаць сур'ёз і словы Хрэніна нават. І адзінае, што можа супрацьстаяць гэтаму, гэта НАТО. І я думаю, што вось, ведаеце, калі у нас былі калісьці папулярныя размовы, ось, знешнепалітычны накірунак вольнай Беларусі, які ён павінен быць. І вельмі модная была тэма, там яшчэ на 20-м годзе, што мы павінны быць такім мастом паміж Европай і Расіяй, мы павінны быць нейтральнай, мы павінны быць такой Швейцарыяй. Такая мара была, што вось мы не з тымі, не з гэтымі, мы вось атрымуем бенефіты з усіх бакоў. Але ж мы зараз бачым, што гэта фантастыка. Ну, што без НАТО Расія просто будзе выкарыстоўваць нас як пляцоўку для сваёй ядернай зброі і пагроз у бок Европы, то, што оно робіць зараз, і патэнцыйна ўжыванне яе. А які лёс тады чакае людзей, якія будуць жыць у Беларусі, калі Расія захоча з тэрыторыі Беларусі нешта паўжываць? Ну, гэта вельмі трагічна. Таму я думаю, што як праўнік, вось гэта будзе задача наступных гадоў, калі будзе магчымасць, калі будзе в акно дэмакратычнага транзіту, ну, выходзяць з ваенных дамоў з Расіі, таму што ваенныя дамовы з Расіі падчас бяспекі яны пацвярджаюць сваю неактуальнасць і тое, што яны ваенныя дамовы аб бяспекі з Расіі яны ствараюць небяспеку для Беларусі, для беларусаў. І да, адзіная магчымасць гэта ўваходзіць у сістэму бяспекі НАТО. Гэта патрэбна еўразвязу, так, таму што мы геаграфічна так знаходзімся, што мы такі выступ у бок еўразвяза, які, калі ён заняты агрэсіўным супраціўнікам, ён прадстаўляе сабой пагрозу. Але калі ён будзе заняты і ўключаны ў сістэму бяспеку НАТО, то гэта вельмі моцна падвышае агульную бяспеку. І гэта для беларусаў адзіная магчымасць жыць у спакойнай краіне, таму што Лукашенко, ну, мы бачым, ён свае абяцанні, ўсё што заўгодна, але ліж бы не было вайны, ён гэтага не выканаў. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што сёння ў нас у эфіры быў юрыст і адвакат Міхаіл Кірылюк. Мы абмяркоўвалі вельмі важныя тэмы, якія тычацца ўсіх нас, усіх беларусаў. Не ўсе тэмы мы абмеркавалі. Про пацярпелых забылі. Так, мы не забыліся пра пацярпелых. У нас ёсць яшчэ адна важная, вельмі важная тэма. Я адмыслова яе пакіну на наступны эфір, якая тычыцца сем'яў былых палізняволеных ці
палізняволеных і іх дзяцей. Я думаю, што яна вельмі сур'ёзная, таму мы не будзем яе разбіраць зараз там у застаўшыйся кароткі час, але трошки праанансуем. Нагадваю, што нашы эфіры будуць рэгулярнымі, таму сустрэнемся праз тыдзень. Вы можете пакідаць, дасылаць свае пытанні, вось нават под гэты стрым сённяшні, дасылайце нам у тэлеграму, нам на пошту. З вами была Марыя Вайтовіч, сустрэнемся. Дякую, до побачення. До побачення.